Добрый дзень, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмімся з творам Міхася Стральцова «Адзін лапаць, адзін чунь». Аповесць вывучаецца на уроках пазакласнага чытання ў 8 класе. Міхась Стральцоў «Адзін лапаць, адзін чунь». 9 частка. Сярод ночы дзед Міхалка прачнуўся. Ён часта прачынаўся ноччу апошні час, і абуджэнне ў яго было лёгкім, сон імгненна злятаў з павек. Яму здавалася нават, што, мусіць, міжвольнае трымценне павек казатліва набраняла холадам адна стылы за ноч хаты і будзіла яго. Такі лёгкі і чуйны быў яго сон. Звычайна ён ціха і доўга ляжаў, не хочучы паварушыцца ці ўстаць. І было прыемна думаць, што гэта так проста — узяць і ўстаць з ложка, бо ніякай слабасці ці млявасці ён не адчуваў. Была адна ціхамірнасць і незразумелая пакорлівасць нечаму. Думкі пра што гэтак жа, як і рашэнне ўставаць ці не ўставаць, ён адкладваў на пасля. Было яшчэ адчуванне пустаты ў галаве і ў сэрцы, але гэта было не вострае адчуванне, і яно не трывожыла яго. Удзень ён здагадваўся, што так краналася яго сваім крылом празрыста-халодная вечнасць, ці іначай небыццё. Але і ўдзень яго не палохала гэта. Цяпер жа было інакш. Ён прачнуўся адразу, але з нейкім як бы высілкам, і разам з думкай пра абуджэнне прыйшлі яшчэ неўсвядомленыя, востра адчутыя шкадаванне і трывога. І ён спалохаўся. Патыхнула ад акна холадам, і ён чуў, як ад непрыемнасці востра пачало ясніцца ў галаве. Яго абступілі пахі, і зноў жа здаліся яны нясцерпна, аж да пакутлівасці, вострымі, і зноў усяго яго скаланула трывога. Пахі не адступалі, і за імі прыйшла слабасць і прыкрасць да сябе. Прыйшла і зрабілася душна. Ужо не яснілася ў галаве, нудна і слаба пачало стукаць у скроні. Ён не мог ужо так ляжаць, яму захацелася ўстаць. І, устаючы, нават узрадаваўся, што рашыўся на гэта. Ён ужо ведаў, што яму трэба зрабіць. Рэдкі шэры прыцемак, што панаваў у бакоўцы, здаўся яму імглістым і душным. Ён глянуў на акно. Яно было мутнавата-сінім. Лёгкія, хісткія цені струменіліся на шкле і палахліва трымцелі. Святло і цень як бы змагаліся паміж сабой. Толькі нельга было разабраць, ці то змрок залягаў і ўсё глушэў за акном, ці то святло праганяла імглістую шэрань. Якая пара ночы была на дварэ, дзед Міхалка не ведаў. Ён толькі здагадваўся, што да раніцы яшчэ далёка. Ён ступіў на падлогу. Яна была халодная, надта халодная, здалося яму. Але так здалося толькі на пачатку. Нагам адразу ж стала цёпла, нават горача, і млява было пад каленямі. Ён ведаў, што гэта не ад прастуды, і таму не баяўся боса ступаць на падлогу. Пашукаў і знайшоў ля прыпечка старыя валёнкі. Надзеў іх на босую нагу, знайшоў і апрануў стары свой кажух, парваны пад пахамі і, падумаўшы, асцярожна і ціха пайшоў на тую палавіну хаты, дзе спала дачка з Іванкам. Тут ён агледзеўся, і тут панаваў шэры прыцемак, але святлейшы, чым у бакоўцы. Святлей мільгаліся на вокнах цені, і было нават відно, як на дварэ, мутнавата пабліскваючы ў няпэўным месячным святле, самотна сеяліся, пырхалі дробныя сняжынкі.
Ля дзвярэй на дашчанай перагародцы ён убачыў тое, дзеля чаго прыйшоў. Там вісела іванкава світа. Ён прыгнуўся і, стаўшы на кукішкі, пачаў абмацваць у свіце кішэні. Рука адчула нешта доўгае і цвёрдае. Ён узрадаваўся. Наган малы яшчэ не паспеў схаваць. Кішэня была дзіравая, і рукоятка нагана асела за падкладку. Ён асцярожна, прытрымліваючы світку рукой, дастаў наган і, нібы баючыся некага, каб не згледзеў, прыціснуў яго да кажуха і так, прыгнуўшыся, выйшаў. Вярнуўся ў сваю бакоўку і з патаемнай кішэні ватоўкі дастаў патрон. Не забыць бы перахаваць і яго. Наганку яго працяла холадам. Ён на імгненне заплюшчыў вочы, стараючыся адолець трыгодку, унутрана напружваючыся, супраціўляючыся холаду і прывыкаючы да яго. Цела паступова расслаблялася, скразнякі аціхалі над поламі кажуха, холад пачынаў прыемна студзіць грудзі. Праходзіла млявасць. Востры, здаровы марозны пах кружыў галаву. Скакалі, веяліся і мутнавата выблісквалі перад вачамі сняжынкі. І яму пачулася раптам, як моцна, па-роднаму блізка і цёпла запахла саломай. Танчэй і казытлівей пахла мякінай, свежы і густа чуўся пах гліны, пах прамерзлага току. Ён бачыў яго выразна, карычнева-цёмны, загладжаны ток, прыбіты цапамі і пранікамі. Увесь у лусачках ямачках, што пакінула пасля сябе духмянае, цвёрдае зерне. Ён ведаў, што ўсё гэта толькі здавалася яму. Пахі неадчэпна і востра мроіліся яму апошні час. Ён зірнуў на неба. Дробныя шэрыя хмаркі беглі па ім. З-пад хмарак выслізгаўся, гойдаўся, бы па хвалях жаўтлявы месяц. Па дахах, па гурбах нячутна снавалі цені. Залягалі то празрысцей, то глушэй, і калі ўсё наўкол глушэла, сцішвалася, таямнічым, прывідным рабілася месячнае святло, было вусцішна. Была ноч, і ён сярод ночы перад ноччу быў адзін. Зноў выбліснуў месяц і расхінулася далеч. Заіскрыліся, пасвятлелі гурбы. Прывідна светлая палоска пацягнулася праз поле ў лес, над якім імгліста нешта нараджалася і не магло нарадзіцца там. Здавалася, адтуль ішлі ў цені, здавалася, месяц выводзіў іх адтуль. І зноў пачало глушэць. Пачала сціскацца і ападаць далеч. З-пад лесу ішоў цень, і яшчэ нехта ці нешта ішло за ім. Дзеду Міхалку зрабілася цяжка дыхаць. Рука адчула, успомніла пра Іванкаў наган. Ён падняў яго над галавой, размахнуўся і далёка-далёка кінуў за плот у гурбу. Ён стаяў і чакаў. Змрок насоўваўся на дахі, на гурбы, засцілаў сабой поле. У галаве дзеда Міхалкі шумела, і больш за ўсё яго не так палохаў, як раздражняў, здаваўся нястерпна прыкрым гэты шум. Ён перашкаджаў засяродзіцца, сабрацца з думкамі ці, можа, нават з адной апошняй думкай. А яна ж павінна была, абавязкова павінна была быць і самай галоўнай, і самай патрэбнай яму. Невядома праз колькі часу пачало віднець, і ён схамянуўся. На сінюю прагаліну ў хмарах выплываў месяц.
Роўная светлая хінала наваколле цішыня. Пад блакітнай смугой тонка празрысцілі гурбы. Страху не было. Ён ведаў, сёння ці заўтра гэтага не мінеш. 11 частка. Ноч, ноч, ноч. Над вёскай, над усім светам стаіць ноч. Спіць бабуля, спіць Іванкава маці, спіць Іванка. Ніхто не ведае, што сніцца яму. Пад ложкам, абкручаныя аборамі, ляжаць новыя чуні. Прачнецца заўтра Іванка, і першая ягоная думка будзе пра іх. Узрадуецца тады Іванка. Добра заўтра будзе Іванку, добра будзе яму. Ну, то няхай. Паважаныя дзеці, паважаныя бацькі, спадзяюся, твор Міхася Стральцова «Адзін лапаць, адзін чунь» вам спадабаўся. Дзякую вам за ўвагу, падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі.